День колядный, славный, Христа народжение, посланца з небесов, свету на збавление. Радостно спяваймо, Богу хвалу даймо, гай коляда, коляда. Найчистейша дева Яго народила, спавила на сене, в яслях положила. Радостно спяваймо, Богу хвалу даймо, гай коляда, коляда. Анёлы звестили, пастушки почули, першими витали сына и матулю. Радостно спяваймо, Богу хвалу даймо, гай коляда, коляда. Мы за пастушками хутко поспешаймо, в радости великой хвалу Богу даймо. Радостно спяваймо, Богу хвалу даймо, гай коляда, коляда. Зорка Бетлеемска над землею зяє, радостную вестку людям обвящає. Не спи, обудися, Христос народился, з неба радость промянится, будем веселиться. Не спи, обудися, Христос народился, з неба радость промянится, будем веселиться. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Пан з вами. И с Духом Твоим. Пасхальныя таямніцы і дзень жывога Бога – гэта самае галоўнае ў нашай веры. Хрысціянства – гэта не збор законаў ці нормаў, але адносіны з жывым Богам, які дзейнічае ў нашым штодзённым жыцці. Дапамогай у гэтым адносіны з'яўляецца ўдзел у святой імшы, бо тут Христос прыносіць сябе ў ахвяру на штодзень. Ён чакае кожнага на гэтай таямнічай сустрэчы. Будем цаніць кожны момант спаткання з Христом у Эўхарыстыі, размаўляючы з ім пра нашы справы, радасці, турботы і праблемы. І ў ім наша надзея і сіла. Гэта на свяцейшую ахвяру я адпраўляю інтэнцыі памерлых Румальда Хіневіч, 30 гадоў пасля смерці, за Юрія 6 месяцаў, а таксама ўсіх памерлых сям'і Хіневіч і сям'і Дэрвіс, выпрашаючы, каб міласэрны Бог прыняў бы іх да свайго владарства ў небе. А цяпер перапросім нашага Айца ў небе за нашы грахі, за нашы ўпадкі, каб годна скласці на свяцейшую ахвяру. Спавядаюся всемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Моя вина, моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне, да Пана Бога наша. Няхай змілуецца над намі Бог усемагутны, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Пане
змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вышинях Богу, а на Земли земле спокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой хвалы Твоей. Пане Боже, Володару небесный, Боже, Ойче всемогутный, Пане, Сыне одинородный, Езу Христе, Пане Боже, Баранку Божий, Сыне Айца, які береш на себе грехи свету, змилуйся над нами, які береш на себе грехи свету, прими моление наше, які сядиш праворуч Айца, змилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищейший. Єзу Христе, з Духом Святим, у хвале Бога Отца. Амин. Молимся. Пане наш Боже, учини, как мы всей душой Тебе прославляли и любили всех людей щирым сердцем, прос Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобой живе дарить у едности Духа Святого, Бог праз все веки вечные. Амен. Читання книги пророка Сафонії. Шукайте Пана, усі покорні землі, які виконуєте Його постанови. Шукайте справедливості, шукайте покори. Може, вам удасться сховатися у день гнева Пана. Я покину сярод себе народ покорний і бідний, і яны будуть шукати притулку у імені Пана. Отцалелые з Израиля не будут чинить беззаконие, не будут говорить неправду, не знайдется у їх в уснах язик подманливий, бо яны будуть пасвіться і відпочивати, і ніхто не сполохає їх. Гэта Слово Божие. Дякуем Пану Богу. Счастливые убогие духом, их есть володарство небесное. Счастливые убогие духом, их есть володарство небесное. Бог навеки заховывае верность, справедливо судить покрывджаных, хлеб дае покорным, Пан вызволяе вязняў. Счастливые убогие духом, их есть володарство небесное. Пан открывае вочы сляпым, Пан узнимае приниженных, Пан любит справедливых, Пан обороняє чужеземцев. Счастливые убогие духом, их есть володарство небесное. Пан сироту и вдову падтрымлівае, а шлях грешных скрывляе. Пан валадарыць навеки, Твой Бог в Сионе с поколения в поколение. Счастливые убогие духом, их есть володарство небесное. Читання першого
послание святого апостола Павла до коринтянов. Поглядите, браты, на покликанье ваше, не шмат сирот вас, мудрых, поводле тела, не шмат моцных, не шмат высокородных. Але Бог выбрал неразумное свету, каб осоромить мудрых, и слабое свету выбрал Бог, каб осоромить моцных, и безродное свету, и погорджая, и тое, чаго нема, выбрал Бог, каб знішчыць існае, каб ніякае тело не выхвалялася перед Богом, праз Яго и вы існуеце у Христе Иисусе, каб стал для нас мудростью от Бога и справедливостью, и посвящением, и откуплением, каб было, як написано, хвалитеся, нехай хвалится у Пану. Гэта Слово Божие. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Радуйтеся и веселитеся, бо великая вознагорода ваша в небесах. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. З Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія паводле Матвея. Хвала Тобі, Пані. У той час, убачивши натовп, Єсус піднявся на гору. А калі сеў, падышлі да яго вучні ягоныя, і адкрыўшы вусны свае, ён вучыў іх, кажучы: «Шчаслівыя ўбогія духам, бо іх ёсць валадарства нябеснае. Шчаслівыя засмучаныя, бо яны суцешаныя будуць. Шчаслівыя лагодныя, бо яны зямлю атрымаюць у спадчыну. Шчаслівыя галодныя і прагнучыя справядлівасці, бо яны насычаныя будуць. Шчаслівыя міласэрныя, бо яны міласэрнасць пазнаюць. Шчаслівыя чыстыя сэрцам, бо яны Бога ўбачаць. Шчаслівыя міратворцы, бо яны сынамі Божымі названыя будуць. Шчаслівыя, каго пераследуюць за справядлівасць, бо іх ёсць валадарства нябеснае. Шчаслівыя вы, калі будуць вас зневажаць і пераследаваць, і ўсяляк зласловіць несправядліва за мяне. Радуйцеся і весяліцеся, бо вялікая ўзнагарода вашая у нябёсах». Гэта слова Пана. Хвала Тобі, Христе. Мілаваныя ў Христе, дарагія браты і сёстры, хіба кожны з нас перажываў свой дзень нараджэння, якія-то другія святы. І заўсёды, калі да нас прыходзяць, і калі мы ідзем у госці, мы складваем свае віншаванні. А віншаванні у большай часті мы жадаем здароўя, шчасця, дабрабыту. І сёння варта паразважаць нам над тым, што такое шчасце, шчасце у нашым жыцці. Бо чалавек лічыцца шчаслівы, калі ў яго ёсць здароўе, з грошам або працам. І калі ў кагосьці не хапае чагосьці з гэтага ўсяго, ён мае праблемы. Ён пачынае шукаць, што трэба зрабіць, каб гэта было бы яго ўсё. Калі ён захварэў, то шукае добрых лекараў, каб іменно выздаравіцца. Калі не мае грошай, шукае добрую працу. Але ў сённяшнім Евангеліі мы чуем фрагмент вучэння Езуса, які можна з упэўненасцю назваць адным такіх найважнейшых катэхез, які ён толькі-небудзь прамаўляў да ўсіх людзей. І гэта вучэнне пра тое, што значыць быць шчаслівым, або па-іншаму благаслаўлёным. І ў старым запавеце гэтае слова «благаслаўлёны», «шчаслівы» адносіцца да чалавека, які знаходзіцца у стане шчасця, радасці. І гэты тэрмін адносіцца не да Бога, але заўсёды да людзей. І Езус для гэтага выкарыстоўвае гэта самае слова падчас сённяшняй пропаведзі, вучычы ўсіх людзей, таксама апосталаў. І многія людзі могуць не зразумець, як гэта так, смутныя, як можа той, хто бедны, смутны, ціхі, прагне справядлівасці, міласэрны, чысты сэрцам ці міратворац, лічыць сябе шчаслівым. Але хіба шчасце,
яго звычайна разумее, гэты свет не заключаецца у тым, каб іменно быць смутным, якісьці міласэрным, але быць вялікім, багатым. Але гэта ўсё мы разумеем па-людску, калі мы хочам гэта шчасце ў сваім жыцці. Але сёння ў сваім вучэнні пра шчаслівых Езус разбурае гэтыя стэрэатыпы. Ён паказвае, што сапраўднае шчасце існуе тады, калі яно не будуецца коштам пакут, прыніжэння, знішчэння, годнасці іншых. Бо шчаслівы той чалавек, хто можа будаваць мір, справядлівасць і праяўляць міласэрнасць. Шчасце – гэта здольнасць суцяшаць засмучаных. Шчаслівы чалавек – гэта той, хто пакорлівы і таму гатовы прыняць суцяшэнне, прыняць дапамогу, калі яму патрэбна падтрымка. Шчасце – гэта радасць. Радасць чыстага сэрца, праведнага сумлення. І шчаслівы – гэта той, хто жыве з перакананнем, што намаганне і духоўная барацьба вартыя таго. Бо галоўным сказам, які сказаў Езус на канцы гэтай прыпавесці сваёй: «Радуйцеся і весяліцеся, бо вялікая ўзнагарода вашая ў нябёсах». І сённяшняя Евангелія паказвае нам, дарагія браты і сёстры, што шчасце не залежыць ад таго, што у вас ёсць у шафе, на якой машыне мы ездзім і ў якім экзатычных краінах мы адпачывалі. Шчасце – гэта калі не толькі тое, што мы можам атрымаць, і тое, што нас насычае, а калі мы хочам быць шчаслівымі, мы павінны навучыцца рабіць дабро для іншых людзей. Нават калі мы не бачым выніку адразу. Рабіць дабро проста таму, што гэта дабро становіцца крыніцай сапраўднага шчасця. Гэта наша любоў, якой мы дзелімся з другімі людзьмі, бо з намі сваёй любоўю дзеліцца Бог. Для гэтага сённяшнія шчаслівыя – гэта тыя, хто тут на зямлі стараецца памагаць адзін аднаму, падтрымліваць, быць апорай і паказваць сапраўдную дарогу шчасця, дарогу веры да валадарства нябеснага. Амен. Вызнаем цяпер нашу веру, веру адзінага Бога, Айца Всемагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і адзінага Пана Езуса Христа, Сына Божага адзінароднага, Зайца народжанага перад усімі векамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага нестворанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, дзеля нашага збаўлення, зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога з Дзевы Марыі і стаўся чалавекам. Укрыжаваны таксама за нас пры Понскім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых. Яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў, веру ў адзіны святы каталіцкі апостольскі касцёл, вызнаю адзін хрост для адпушчэння грахоў, чакаю воскрешення памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амен. Поўна вялікая даверу да любячага Айца ўзнясём свае малітвы і просьбы. Пане, Ты быў свайму касцёлу духоўны спажытак, Ты даў свайму касцёлу духоўны спажытак, каб ён заўсёды меў сілы. Молімся за святы касцёл, каб за Еўхарыстыі Божага Слова чэрпаў сілы для духоўнага адраджэння. Цябе просім. Слухай нас, Пане. Молімся святога Айца Льва XIV, каб яго апостольская праца прынесла як мага большы плён для ўсяго хрысціянства. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за сем'і, каб чэрпалі сілы з крыніцы Божай любові і такім чынам былі добрымі сведкамі Христовай праўды для іншых людзей. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся аб новых святарскіх законных пакліканнях, каб тыя, каго Бог кліча, не баяліся сказаць сваё так. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нату сабраных, каб удзел у сённяшняй святой імшы
поглыби нашу веру в единство с Христом. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Молимся за померлых, особливо за Рамуальда Хиневич и за Юрия Хиневич, и всех померлых сям'ї Хиневич и Дервіс, випрошаючи, каб милосердный Бог принял бы за своего владарства в небе. Тебе просим. Выслухай нас, Пане. Христа, храницы радости и супокой, выслухай наши просьбы, які мы узносим до Тебе, и дай нам мужность нести Твое Слово тым, кто его не ведая. Праз Христа, Пана нашего. Амен. Промінь зорки з неба лівся, тишиню ночних долин. Народився Божий Син. Народився Божий Син. Зорка з неба ярко світить, сіє зянє по землі, каб дорослые і діти до Христа свой шлях знайшли, каб дорослые і діти до Христа свой шлях знайшли. Моліться, брати і сестри, каб мою вашу ахвяру прийняв Бог Отець Усемогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Свого, а так само на користь нам і всьому Костьолу Святому. Усемогутный вечный Боже, прими ласкаво дарейки мы сыновлей отданностью складаем на Твоим алтари и перемени их в сакрамент нашего откупления, праз Христа Пана нашего. Пан з вами, І з Духом Твоїм угору серце. зносим є до Пана. Подякуємо Пану Богу нашому. Годно гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справіць Твою дабрыню і носім сабе задатак вечнага жыцця. Бо маючы першыя дары Духа, праз якога Ты воскресіў з мёртвых Езуса, мы спадзяемся атрымаць вечны ўдзел у пасхальнай таямніцы. Таму з усімі анёламі мы Цябе праслаўляем з радасцю усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный Той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму єднасці з усім касцёлам першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце, ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх і зноў тая падзяку складаючы падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Смерть Твою, Пане Езу, знаем Твое воскресение, чакаем Твоего прыцця ў хвале. Успамінаючы смерть, дякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе.
Покорно молим Тебе, как усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой, розсіяний по всім світі, досконалі його в любові разом з папом нашим, Львом XIV, біскупом нашим Лазиміром і всім духовенством. Пам'ятай так само про братів і сестер наших, які поснули в надії на воскрешення, і про всіх, хто Твоєю ласкою дійшов з цього світу. Дозволим бачити світло обличчя Твоєго. Просим Тебе, змилуйся над всеми нами, как мы заслужили удел у житті вечным. Уєднайся з Найсвятейшей Богородицей, Панной Марією, со святыми апостолами всеми святыми, які спрадвеку подобалися Тебе, как за ними мы и хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Прос Христа с Христом и у Христе, Тебе, Боже Отче всемогутный, у едности Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усе веки вечные. Амен. Молимся до Отца Небесного, як нас навучив Єсус Христос. Ойче наш, Который есть в небе, святися имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не уводь нас у спокусу, але збав нас от злого. просим Тебя, Пане, збав нас від всього злого, просим, дай ласкаво супокой дні наші, да поможи нам милосердності Твоєї, каб ми були завсёды вольні від граху і заховані всілякого неспокою, чекали сповнення щасливої надії і пристя збавці нашого Єсуса Христа. По Твое володарство и моцы хвала навеки. Пане Єсу Христе, сказав апостолам Твоїм, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважая на грехи наши, але на віру костела Твоего, і будь ласкавы, згодно з Твоєю волі, дарить його супокоем і єдністю, які живеш і владариш на веки вечные. Амен. Супокой Пана нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Покой нам всем. Баранку Божий, яки береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, яки береш на себе грехи світу, змилуйся над нами. Баранку Божий, яки береш на себе грехи світу, одари нас упокоєм. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи світу, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Але скажи только слово, тебя здоровлена душа моя. Люли мой Иисусе, милый сыночек, спи,
святой матулі, спи, Єзу, дитятка, маленький люлі, согретий ласкою святой матулі. Люляй же, ружачка, найоздобніша, люляй же, лілейка, найпригожейша, спи, Єзу, дитятка, маленький люлі, согретий ласкою святой матулі. Молимся. Умацнованные сакраментом нашего откупления просим Тебя, Пане, как богатый дар, який дає життя вечное, умацновано соправдної віри, праз Христа Пана нашого. Амен. Дякуємо за супольну молитву і на цей вечір прийняття Боже благословення. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Нехай вас благословить Бог усемогутний, Отець і Син, і Дух Святий. Амен. Ідіть у покої Христа. Дякуємо Пану Богу. Показалось небо, ясность не бывала, громада анёлов песню заспевала. Хвала Богу на вышинях, спокой людям на низинах. Глория, Глория, Глория in excelsis Deo. Хвала Богу на вышинях, спокой людям на низинах. Глория, Глория, Глория in excelsis Deo. Ангел Панський звіставав Панні Марії.